Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 13. Доріан вийшов з пакоя і пачаў падымацца па лесвіцы. Холвард ішоў за ім. Было ўжо вельмі позна, і абодва ступалі асцярожна, стараючыся не шумець. Лямпа адкідвала на сцены і прыступкі вычварныя цені. На верхняй пляцоўцы лесвіцы Доріан паставіў лямпу на падлогу і, выняўшы з кішэні ключ, уставіў яго ў замочную шчыліну. «Вы сапраўды хочаце ведаць праўду, Бэзіл?» – спытаў ён. «Хачу». «Ну што ж, добра. Вы адзіны чалавек у свеце, які мае права ведаць пра мяне ўсё. Вы нават не ўяўляеце, Бэзіл, якую вялікую ролю вы адыгралі ў маім жыцці». Ён падняў лямпу і, адчыніўшы дзверы, увайшоў у пакой. «Зачыніце дзверы», – шэптам загадаў ён Холварду. Холвард збянтэжана агледзеў пакой. Было відаць, што ніхто не жыў тут ужо шмат гадоў. Злінялы фламандскі габелен, нейкая завешаная карціна, пустая кніжная шафа, ды яшчэ стол і крэсла. Вось і ўсё, што ён убачыў. Пакуль Доріан запальваў недагарак свечкі, Холвард паспеў заўважыць, што ўсё ў гэтым пакоі было пакрыта густым слоем пылу. Было чуваць, як за панэллю прашмыгнула мыш. «Так вы сцвярджаеце, Бэзіл, што аднаму толькі Богу дадзена бачыць душу чалавека. Што ж, зніміце покрыўку, і вы ўбачыце маю душу». «Вы звар'яцелі, Доріан? Ці вы разыгрываеце мяне?» – нахмурыўся Холвард. «Не хочаце? Ну дык я сам здыму». З гэтымі словамі Доріан сарваў пакрывала з карціны і кінуў яго на падлогу. Вокліч жаху вырваўся з вуснаў мастака, калі ён у паўзмроку убачыў пачварны твар, які насмешліва ўхмыляўся яму з палатна. Сілы нябёсныя, дык гэта ж твар Доріана. Якімі б жудаснымі ні былі змены, яны яшчэ не цалкам знішчылі яго дзівосную прыгажосць. У зрадзелых валасах яшчэ мігцела золата. Пачуццёвыя губы былі па-ранейшаму пунцовыя. Атупелыя вочы захоўвалі свой цудоўны блакіт. Так, гэта ён, Доріан. Але хто напісаў яго такім? Прыгледзеўшыся, Бэзіл Холвард пачаў пазнаваць сваю працу. Схапіўшы падпаленую свечку, ён паднес яе да карціны. У левым куце стаяў яго подпіс, выведзеныя кінавар'ю доўгія чырвоныя літары. Але партрэт гэты быў агіднай карыкатурай на тое, што ім некалі было напісана, здзекам з яго таленту, пасквілем на яго творчасць. Такога ён намаляваць не мог. І ўсё ж перад ім стаяў той самы партрэт. Холвард ведаў гэта. Калі гэта сапраўды яго карціна, то як гэта магло адбыцца? Чаму яна так страшна змянілася? Калі Холвард павярнуўся да Доріана, у яго быў зусім ашалелы выгляд. Ён правеў рукой па лбе. Лоб быў вільготны ад ліпкага поту. А Доріан
стаяў, прыхінуўшыся да каміннай паліцы, і з напружанай увагай сачыў за кожным рухам Бэзіла. Яго твар не выказваў ні гора, ні радасці. Ён дастаў кветку з пятліцы і ўдыхаў яе вохнасць. «Што гэта ўсё азначае?» — усклікнуў Холвард і сам не пазнаў свайго голасу. «Шмат гадоў таму, — адказваў Дорыан Грэй, цярэбячы кветку ў руках, — вы, убачыўшы мяне і зрабіўшы сваёй мадэллю, пачалі ўсхваляць маю пекнату. І гэта абудзіла ўва мне пыхлівасць. Потым вы пазнаёмілі мяне са сваім сябрам, і ён навучыў мяне шанаваць гэты цудоўны дар — цуд маладосці. Калі вы напісалі мой партрэт, я ўпершыню адкрыў для сябе, якой вялізнай сілай валодае прыгажосць. І ў нейкі жахлівы момант у мяне з'явілася страснае жаданне назаўжды захаваць сваё хараство, і з маёй душы вырвалася малітва, каб жаданне гэтае было выканана. Я вельмі добра памятаю тыя цудоўныя дні, але вы ж не хочаце сказаць: «Не, гэта плод вашай фантазіі. Проста партрэт стаіць у сырым пакоі, і ў тканіну палатна пранікла цвіль. Хутчэй за ўсё справа ў гэтым, а вы сабе ўявілі неведама што. Такое немагчыма». «Ах, хіба на свеце ёсць што-небудзь немагчымае?» — прамармытаў Дорыан, падышоўшы да вакна і прыпаўшы лбом да халоднага запацелага шкла. «Але ж вы казалі мне, што знішчылі партрэт». «Я сказаў вам няпраўду. Гэта ён знішчыў мяне. Не магу паверыць, што гэта мая карціна». «Няўжо вы больш не пазнаяце свой ідэал?» — спытаў Дорыан з горыччу. «Мой ідэал, як вы гэта называеце?» «Не, гэта вы мяне так называлі». «У гэтым не было нічога благога. Я сапраўды бачыў у вас ідэал, і такога ідэала я больш не сустрэну ў жыцці. А тое, што зараз на карціне, гэта твар нейкага сатыра. Гэта твар маёй душы. Божа, чаму я пакланяўся? У яго вочы д'ябла. Эх, Бэзіл, у кожным з нас ёсць і рай, і пекла адначасова», — вымавіў Дорыан з адчаем. Холвард зноў павярнуўся да партрэта і доўга глядзеў на яго. «Дык вось, што вы зрабілі са сваім жыццём. Божа, калі гэта праўда, то вы мусіць яшчэ горш, чым думаюць тыя, хто дрэнна пра вас гаворыць». Ён яшчэ раз паднес да партрэта свечку і пачаў пільна яго разглядаць. Паверхня палатна, на выгляд, была зусім цэлай. Відавочна, псота пракралася аднекуль знутры. Праказа грэху раз'ядала партрэт пад уплывам нейкай унутранай сілы. Рука Холварда так калацілася, што свечка выпала з падсвечніка і ўспыхнула на падлозе яркім полымем. Ён затушыў яе абцасам і, цяжка апусціўшыся на расхістанае крэсла, закрыў твар рукамі. Божыхна, Дорыан, які ўрок, які страшны ўрок! Маліцеся, Дорыан, маліцеся. Малітва, прадыктаваная вам ганарыстасцю, была пачута. Будзе пачута і малітва раскаяння. Я надта абагаўляў вас і жорстка паплаціўся за гэта. Вы таксама занадта любілі сябе і страшна за гэта пакараны.
Дорыан павольна ўзняў галаву і паглядзеў на Холварда поўнымі слёз вачыма. «Позна маліцца, Бэзіл», — з цяжкасцю вымавіў ён. «Не, ніколі не позна, Дорыан. Здаецца, у пісанні недзе сказана: хоць нават грахі вашыя чырвоныя, як кроў, я зраблю іх белымі, як снег». Цяпер для мяне гэта ўжо пустыя словы. Маўчыце, не кажыце так, вы і без таго нарабілі ў жыцці дастаткова зла. Хіба вы не бачыце гэтую гідасную, пажадлівую, злосную ухмылку на твары вашага двайніка? Дорыан Грэй зірнуў на партрэт, і раптам у ім узнялася хваля шалёнай злосці на Бэзіла Холварда, быццам унушаная тым Дорыанам, які глядзеў на яго з партрэта. У ім прачнулася утрапенне загнанага звера, і ў гэтую хвіліну ён ненавідзеў чалавека, які сядзеў ля стала, такой пякучай нянавісцю, якой да гэтага часу ніколі не адчуваў. Ён агледзеў пакой звар'яцелым позіркам і ўспомніў, што некалькі дзён таму прынес сюды нож, каб перарэзаць нейкую вяроўку, і, відавочна, пакінуў яго на куфры. Абышоўшы стол, Дорыан паціху наблізіўся да куфра і схапіў нож. Холвард зрабіў рух, нібы збіраючыся ўстаць, але Дорыан падскочыў да яго і ўсадзіў яму нож у вену за вухам. Раздаўся глухі стогн і перадсмяротны хрып чалавека, які захлынаецца крывёй. Дорыан нанес яму яшчэ некалькі удараў. Холвард больш не рухаўся. На падлогу капала кроў. Дорыан пачакаў хвіліну, затым выпусціў з рукі нож і прыслухаўся. Поўная цішыня, якая парушалася толькі лёгкім гукам кропель, што падалі на працерты дыван. Дорыан адчыніў дзверы і кратком выйшаў на лесвічную пляцоўку. Нідзе ні гуку, усе даўно ляглі спаць. Некалькі секунд ён стаяў, перагнуўшыся праз парэнчы, і глядзеў уніз, спрабуючы нешта ўбачыць у чорным бяздонні цемры. Потым дастаў ключ з замка і, вярнуўшыся ў пакой, замкнуў дзверы знутры. Холвард сядзеў у той самай позе, галава яго ляжала на стале. Калі б не ірваная рана на патыліцы і цёмная лужына, што марудна расцякалася па стале, можна было б падумаць, што чалавек проста спіць. Як хутка ўсё гэта адбылося. Дорыан адчуваў сябе надзіва спакойным. Ён адчыніў вакно і выйшаў на балкон. Унізе, на вуліцы, Дорыан убачыў палісмена, які абыходзіў участак. Кармазінавая ліхтарня кеба, які праязджаў міма, мільганула і знікла. Нейкая жанчына, хістаючыся, паволі брыла ўздоўж агароджы сквера, і вецер церабіў шаль на яе плячах. Часам яна спынялася, азіраючыся, а потым раптам заспявала хрыплым голасам. І тады палісмен падышоў да яе і нешта сказаў. Яна засмяялася і няцвёрдымі крокамі паплялася далей. Наляцеў рэзкі імпэт ветру. Газавыя ліхтары на плошчы замігцелі сінім полымем. Дорыан вярнуўся з балкона ў пакой і зачыніў вакно.
Падышоўшы да дзвярэй, ён адамкнуў іх. На забітага мастака ён нават не зірнуў. Сябар, які напісаў фатальны партрэт, што стаў прычынай усіх яго няшчасцяў, назаўжды сышоў з яго жыцця. Выходзячы, Дорыан успомніў пра лямпу. Гэта была даволі рэдкая рэч маўрытанскай работы. Яе знікненне з бібліятэкі можа быць заўважана лёкаем і выклікаць лішнія пытанні. Дорыан вярнуўся і ўзяў лямпу са стала. Пры гэтым ён мімаволі паглядзеў на цела забітага. Якая страшная мярцвяная белізна яго доўгіх рук. Ён нагадваў жудасную васковую фігуру. Зачыніўшы за сабой дзверы, Дорыан употайкі спусціўся па лесвіцы. У доме па-ранейшаму ўсё было спакойна, нічога, акрамя гуку яго крокаў. Калі ён увайшоў у бібліятэку, яму кінуліся ў вочы сакваяж і паліто ў куце. Ён адчыніў патаемную шафу ў сцяне і схаваў туды рэчы Бэзіла. Затым ён паглядзеў на гадзіннік. Было без 22. Ён сеў і пачаў разважаць. За злачынствы, падобныя да таго, якое ён толькі што здзейсніў, у Англіі кожны год вешаюць сотні людзей. Гэтай ноччу паветра было заражанае бацылай забойства. Напэўна, нейкая крывавая зорка праносілася міма зямлі. Але якія супраць яго доказы? Бэзіл Холвард пакінуў дом Дорыана аб 11 гадзіне, і ніводная жывая душа не бачыла, як ён вярнуўся. Усе будуць лічыць, што Бэзіл з'ехаў у Парыж начным цягніком. Пройдзе шмат часу, перш чым узнікнуць якія-небудзь падазрэнні. Раптам яго асяніла. Апрануўшы футра і капялюш, ён выйшаў у пярэднюю. Тут пастаяў, прыслухоўваючыся да павольных крокаў палісмена на вуліцы. Затаіўшы дыханне, ён чакаў, пакуль той сыдзе. Праз некалькі хвілін ён адсунуў засаўку і ціхенька выйшаў, бясшумна зачыніўшы за сабой дзверы, а потым націснуў на званок. Праз 5 хвілін з'явіўся заспаны камердынер. «Прабачце, Франц, што разбудзіў вас», – прамовіў Дорыан. «Я забыў дома ключ. Колькі часу?» «10 хвілін на 3, сэр», – адказаў слуга. «Няўжо так позна? Заўтра разбудзіце мяне ў 9. У мяне з раніцы неадкладная справа». «Так, сэр». «Хто-небудзь да мяне прыходзіў?» «Містер Холвард чакаў на вас да 11, потым пайшоў. Ён спяшаўся на цягнік». «Вось як. Шкада, што ён мяне не заспеў. Нічога не прасіў перадаць?» «Нічога, сэр. Сказаў толькі, што напіша вам з Парыжа, калі не пабачыцца з вамі сёння ў клубе». «Добра, Франц. Не забудьце ж разбудзіць мяне о 9. «Добра, сэр». І слуга, цёпкаючы тапачкамі, скіраваўся па калідоры ў свой пакой. Дорыан кінуў футра і капялюш на столік і адправіўся ў бібліятэку. Хвілін 15 ён крочыў з кута ў кут і аб нечым разважаў. Потым зняў з паліцы сінюю кнігу і пачаў яе гартаць. «Элан Кембел»,
Мейхер, Хартфорд-стрит, 152. Да, вось хто яму зараз патрэбен.